Ой, як своєчасово я сюди зайшов. Відать, хутко буде вечерина. Але що за дивні почастунки? На сподочках тільки хліб. А може, вечерина скончилася, а? Присмаки з'їли, зостався тільки хліб. Хоча за все так і єсть. Я спозднился и пропустил смачное и цікаве. Ой, шкода, шкода. Добрый вечер, Буслик. Цудовно, что ты загодя пришел. Да поможешь мне с какавой. С какавой? О, я с радостью. Только что подумал, что спозднился, а нет. Не-не-не-не-не. Полюбуйся, якія пригожие. Ой, а де уся начинка? Якая начинка? Такая. Не прикидывайся, Буслик. Я приготовала бутерброды с разными начинками. А ты? А я? А ты съел усю смакоту. Покинул только кавалочки хлеба и робишь выгляд, что ничего не здарилося. Пробач, Яночка, але я нічого не їв. Як тобі не соромно? Я старалася, готувала. А ти тишком, покуль нікого у покої не було, злопав начинку з усіх бутербродів? Так, сябри, не роблять. Я не лопал. Послухай, Яночка, даю слово хонору, что я не злопал. А хто? Хто тоді, коли не ти? Больш нікого не було. Я принесла талерки з різними бутербродами, з сиром, з городниною і вяндлиною, солодкі. Після пішла на кухню зварити какаву. Ведаешь, коли я зайшов у покой, на столе были сподочки только с хлебом. Тогда я и подумал, что вечерина, видать, скончилась, и что я спозднился. Не хлусиш? Гляди мені у очі. Правду кажу, щирую правду. Може і так. В очі твої не хлусять. Але хто? Хто так зробив? Пробач, я не ведаю. Коли сюди зайшов, нікого не було. І що зараз робити? Усі намагання були даремними. О, почекай. А гэта що? О, гэта ж записка. Смачно, дякуй. Бачиш, ніхто подякував тобі, Яночка, за почастунки. Йому було смачно. Я ведаю кому. Познала його почерк. Гэта Топа запсаваў нам з тобой вечерину. Які свавольник, а? Чому свавольник? Ён же подякував. Ды ён без запрашэння цішком з'еў начинку з усіх бутербродаў. Ага, няхай бы узяў некалькі, а то я... Гатаваць новую у мяне няма ні жадання, ні часу. Ой, прыйдзецца выкінуць гэты хлеб і пойдзем піць адну какаву, калі так дрэнна ўсё атрымалася. Што ты, Буслічак? Выкінуць хлеб? Не можна. Тут не шмат, тонкія скібачкі. А што рабіць з гэтым хлебам, калі няма начынкі? Я што-небудзь прыдумаю. Але выкідваць хлеб нельга. Хлеб каштоўны. Ведаеш, колькі чалавек працавала, каб хлеб прыйшоў да нас на стол? І хлебаробы, і пекары. Зараз яго машыны вымешваюць і пякуць. Не тое, што раней, рукамі. Не скажы. Хлеб праходзіць доўгі шлях ад зярнётка да духмянай лустачкі. Нездарма столькі прыказак народ прысвяціў хлебу. Вось паслухай. Хлеб наш бацька, а вада маці. Быў бы ў хаце хлеб, а ўсё астатняе само упарадкуецца. Хлеб трэба шанаваць, але ў нас жа не пра бухан гаворка, а пра маленькія лустачкі. Пра лустачкі хлеба. Што з імі яшчэ можна зрабіць, калі Топа ўсё сапсаваў? Ай. А
пачастуем птушак у двары. Добры вечар, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаем тебе, Тима. А гэта вы для каго пачастунак прыгатавалі? Для птушак. Зерні, колькі у нас лустачак. Ну, буслык, белы хлеб не самая лепшая ежа для птушак. Ты ж сам павінен гэта ведаць. Гэта чаму? Так, страўнікі птушак не прыстасаваны для ўжывання хлеба. Птушкам зернятки подавай. Правільна, Яначка. Птушкі з зярнятак ды семачак атрымліваюць энергію, насычаюцца. А хлебом птушка толькі забівае сабе страўнік і псуе здароўе. Ні качкам, ні голубам нельга прапаноўваць хлеб. Лепш просам іх частаваць зерняткамі, семкамі. А што ж нам рабіць з гэтым хлебам? Што, шмат бутэрбродаў нарабілі? Не шмат, на траіх. Але то пацішком з'еў начынку, пакінуў толькі скарыначкі. Буслік хацеў іх выкінуць, бо сталі непатрэбнымі без начынкі. Але я заступілася за хлеб. Правільна, Яначка. Хлеб нельга выкідаваць. Ведаеце, які доўгі складаны шлях ён прайшоў перад тым, як трапіць на ваш стол? Я ведаю. Угу. Спачатку зерняты пасадзілі ў глебу. Так. З аднаго зернятка на тонкай сцяблінцы вырас каласок. Угу. Напрыканцы лета пшанічныя каласы зжалі, пасля змалацілі. І атрымалі хлебаробы залатыя горы зярнят новага ўраджаю. Так. Зярняты пасушылі, перабралі. І змалолі на муку, а з мукі на хлебазаводзе пекары занасілі цеста. Цеста шмат гадзін падыходзіла, рабілася пышным-пышным. Пух, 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 пух. Пасля яго сфармавалі ў боханы, батоны і ў гарачую печ. Вось бачыце, вы ўсё цудоўна ведаеце. Гэта яшчэ не канец, Тима. Гарачыя боханы дасталі з печы, паклалі на драўляныя паддоны і перанеслі ў шпаркі і грузавікі. Так і паехаў цёплы духмяны хлеб у магазины. Правільна. Вось бачыце, колькі людзей працавала, каб вось гэтая лустачка хлеба апынулася на вашым стале. Вельмі многа. І аграномы, і трактарысты, і кіроўцы. А на хлебазаводзе колькі яшчэ? Таму хлеб мы выкідваць не будзем і зробім з яго на сняданак заўтра. Што, Тима? Хрусткія тосты з сунічным джэмам. Як вам такая ідэя? Падабаецца. Бліскучая ідэя, Тима. Будзе вельмі смачна. Дамовіліся. А зараз, сябры, уладкоўвайцеся зручней. Будзем глядзець мульцікі. Угу. Што ж, сябры, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем прыгожыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
з нами засинай. Баю-бай, баю.